Калі вы з намі, значыць, імкненне даведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Мы рады вітаць зборныя каманды аднадумцаў, дарослых і дзяцей, якія выкладаюць і вучацца старанна і з цікавасцю, гуляюць заўзята і выступаюць зладжана. Слова капітанам. Ірына, калі ласка. Вас вітае каманда «Красачкі». І мы вас вітаем. Наш дэвіз – ісці па жыцці такім чынам, каб рабіць дабро. Беларуская мова – наша родная, прыгожая, любімая. Таму і мы сёння будзем размаўляць па-беларуску. У нашай камандзе ёсць і настаўнікі, і вучаніцы. А ў якім жа класе вучыцца Крысціна? Я вучуся ў 11 класе. Ну што ж, камандзе «Красачкі» я, вядома, жадаю перамогі. Давайте слухаць другога капітана. Тацяна, калі ласка. Наша команда называется «Пяшчоты», потому что мы с любовью и лаской ставимся до нашей родной белорусской мовы. У нашей команде таксама две наставницы и вучаніца. Валерия вучаніца 11 класса. Варта сказаць, што вельмі цяжка адрозніць настаўніц ад вучаніц. Сапраўдныя красачкі сёння на гульні. Ну што ж, абедзвюм камандам я жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, пісьменнік, мовавед, выкладчык беларускай мовы і літаратуры Святаслаў Крупенька. Увага на экран. Калі шануеш тую мову, якую продкі збераглі, скажы на ёй такія словы, каб у вяках яны жылі. Юрась Свірка. Прывітанне, шаноўныя гульцы, што ў чарговы раз сабраліся разам, каб паўдзельнічаць у нашай гульні віктарыне. Вітаю і вас, паважаныя тэлегледачы, усіх, хто ў добрым настроі далучаецца да нашай перадачы. Гульцам, удзельнікам, зычу трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Перадачы, поспеху, удачы, хай роднае слова звініць, як песня Жаўрукова. Шчыры дзякую вам, паважаны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем каманды адказваюць на пытанні «Ці праўда што?». Варыянты адказу «Так ці не». Гэта своеасаблівая размінка, якая дапаможа кожнаму хутка ўключыцца ў гульню. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Ну, а няправільны адказ будзе пазначаны інакш і балаў не прынясе. Адказы каманды шукаюць па чарзе. Ну, а пачынае тройка, якая беспамылкова адкажа. Якога роду ў беларускай мове слова «медаль»? І першай была Тацяна. Калі ласка, ваш адказ. Мы думаем, что в белорусской мове слово «медаль» мужчынскага роду. Гэта правільны адказ. Я бачыла, як была гатова адказаць правільна каманда «Красачкі». Будзе і ваша чарга. Шаноўныя, ці праўда, што ў слове, якое вы бачыце на экране, націск падае на другі склад? Не пэўнены? Ну, тады мы гатовы адказваць. Калі ласка, Тацяна. Калі ласка, мы думаем, што ў слове «аберыш» націск на другі склад адпаведна. Аберыш. Ваш адказ так, і гэта правільны адказ, малайчынкі. Ну што ж, каманда «Красачкі», вам пытанне. Ці праўда, што ў напісанні слова «майстр» дапушчана памылка? Ну, я думаю, па-першае, там збег зычных, а па-другое, павінна быць «ар» на канцы. Усё ж такі, значыць, памылка ёсць. Гэта правільны адказ, малайчынкі, падтрымайце адна адну. Каманда «Пяшчота», вам пытанне. Ці праўда, што беларускі фразеалагічны выраз «вадзіць дзяды» адпаведнік рускаму «клеваць носам»? Так, наша Слухаю, команда Тацяна. думае, што не, неправільна. На жаль, гэта блізкія па значэнні фразеалагізмы. Наступнае пытанне камандзе «Красачкі». Ці праўда, што мужчынская форма псеўданіма для аўтара жанчыны называецца псеўдаандронім? Як вы думаеце? Думаеце, што не? Псеўдаандронім?
Андронім, тому що мужчина, андронім. Паважаны Да, капітан, трэба прымаць рашэнне, так ці не, што падказвае вам ваша інтуіцыя. Я думаю, что не. На жаль, гэта неправільны адказ. Неправильно. Псеўданім для аўтара Андроня. жанчыны, мужчынская форма яго, называецца псеўдаандронім. Дарэчы, Алаіза Пашкевіч, напрыклад, называлася Гаўрылам з Полацка. Гэта і ёсць псеўдаандронім. Наступнае пытанне для каманды Пяшчота. Ці праўда, што полька – назва польскага танца? Не, не полька. Поищем, хапаки, не, что такое. Мы подумали и вырашили, что не так. І гэта правільны адказ, таму што полька – гэта назва чэшскага танца. Ён з'явіўся ў Празе ў 1831 годзе. Дзякую вам за адказ. І пытанне камандзе Красачкі. Ці праўда, што беларускі фразеалагічны выраз гучыць менавіта так? Надзьмуўся, як воўк у піліпаўку. А воўку піліпаўку – это інше буде. Ірына, трэба прымаць рашэнне, так ці не? Я думаю, что не так. І гэта правільны адказ. Мы ведаем два беларускія фразеалагічныя выразы. Надзьмуўся, як мыш на крупы, і вые, як воўк у піліпаўку. Дзякую вам за вашы веды. Выдатна. Каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 4 і 4. Мы робім крок да наступнай гульні. Пазнаём. Слайд пытанні на чарзе. На роздум, шаноўныя, 5 секунд. У дапамогу падказка, схема слова і адна літара ў ёй. 2 балы за кожны правільны адказ. Ну а пачынае каманда, капітан якой першым націсне на кнопку, як толькі з'явіцца слайд. Такім чынам, пазнаём першы слайд. І першай была Тацяна. Будзе адказваць Марына. Лекі. Гэта правільны адказ. Увага, наступны слайд. Малайчына Ірына, яна была першая. Хто будзе адказваць? Мы лічым, што гэта слова жарабя. Вы маеце рацыю, Алена. Малайчына. Увага, наступны слайд. І зноў Ірына, зноў каманда Красачкі. Ірына, вызначылі, хто будзе адказваць? Мы лічым, што гэта скарб. Гэта правільны адказ, Малайчына. Наступны слайд. Зноў Ірына. Я думаю, і мы так вырашылі, што гэта сурветка. Беспамылкова, Малайчына. Тацяна, не марудзьце, калі ласка. Наступны слайд. А вось тут Малайчына. Тацяна, яна пачула мае словы і ўжо вырашыла, хто будзе адказваць. Хто? Гэта будзе Валерыя, як вучаніца 11 класа. Гэта дзённік. Малайчына, гэта вядома правільны адказ. Дзяўчаты, апошні слайд. Калі ласка. Ірына была першая, капітан каманды Красачкі, і ўжо падрыхтавалі Красачкі адказ. Хто? Ірына, хто? Будзе адказваць Алена. Мы вырашылі, што гэта запалкі. Гэта правільны адказ. Малайчына. Выдатна. Каманды хутка справіліся з наступным заданнем і атрымалі свае балы. Красачкі 12, Пяшчота 8. Але гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні, перакладаем. На трэцім этапе тэлевіктарыны удзельнікі будуць перакладаць словазлучэнні і сказы з рускай мовы на беларускую. Першымі за перамогу будуць спрачацца вучаніцы Крысціна і Валерыя. Яны перакладуць словазлучэнне і сказ. Дзяўчаты, словазлучэнне вам балотная кочка. Першая была Крысціна. Балотная кубка. Кубка. Ці ёсць у вас варыянт, Валерыя? Балотная кубіна. Трошечки не дацягнула. Вось, літаральна адзін гук і націск. Балотная купіна. Зразумела? Да. Вось гэта правільны адказ. Дзяўчаты, не сумуйце, у вас наперадзе сказ. Сколько стоит это платье?
Першая была Валерия. Сколькі каштуе сукенка? Ну, гэта не поўны адказ. Валерия, вы не спяшайцеся. Вы глядзіце на сказ і перакладайце. Вось цяпер варыянт Крысціны мы слухаем. Колькі каштуе гэта сукенка? А вось гэта правільны адказ. Не трэба спяшацца. Дзякую, Ірына і Тацяна. Ваша гульня. Деревянный истукан. Ірына была першая, слухаю. Драўляны ідал. Вы маеце рацию, Ірына. Наступны сказ. Татьяна, не марудьте. Подходят ли мне эти ботинки? Малайчына Татьяна. Яна была першая. Спокойно, 5 секунд. Думая и дае адказ. Ці падыходзяць мне гэтыя боцікі? Залічыў наш эксперт гэты адказ. Апладысменты. А я ведаю, чаму была такая пауза. Таму што ботинки-чаравікі. Аднак наш паважаны, шаноўны Святаслаў Геннадьевич палічыў, што можна даць і такі варыянт. Дзякую. Не ведаю каму. Ці Тацяне, ці Святаславу Крупеньку. Наступная гульня для Алены і Марыны. Ночной хищник. Першая была Алена. Ночный драпежник. Беспомылково. Из какого материала это красивое пальто? Алена. З якога матэрыялу гэта прыгожае паліто? Ну, няма чаго дадаць. Усё правильно пераклала малайчына. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу і паслухаем нашага эксперта Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, няпростыя сёння былі для вас прыклады для перакладу. Але вы малайцы, трымаецеся годна. За дзенем абуткам усё зразумела. Але вось гэты істукан, да яшчэ драўляны, цяпер будзеце ўжо ведаць, што гэта звычайны балван. Можна таксама назваць яго ідалам. А драпежнікаў паўсюль хапае. Будьце асцярожнымі. Жадаю поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды дзякуем вам, шаноўны Святаслаў, за карысную інфармацыю і падводзім вынік гульні ў пераклад. 20-10. Пакуль на карысць каманды красачкі. Ну а зараз эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні – растлумачыць сэнс беларускіх слоў, рэдка ўжывальных і не толькі. Вывесці на чыстую ваду сэнс кожнага камандам дапамогуць суайчыннікі. Мы запісалі іх адказы і гатовы паказаць, што атрымалася. Ну а гульцам застанецца выбраць з 3 варыянтаў правільны і залічыць на агульны рахунак каманды 3 балы. Калі каманду часова напаткае няўдача, свой варыянт адказу дасць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Гуляем далей. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль што вы, пяшчота. Не хвалюйцеся, не сумуйце, усё у вас будзе добра. Увага на экран. Слова «прызьба». Які сэнс яно мае? Прызьба – гэта збудаванне для прычальвання суднаў. Невялікі насып уздоўж сцяны хаты. Гэта абшар зямлі, прызначаны для ворыва. Тацяна, я бачу, што вы нават прыкмецілі, хто будзе адказваць. Так, будзе адказваць Марына. Мы лічым, прызба гэта невысокі насып уздоўж сцяны хаты. Дзякую, гэта правільны адказ. Падтрымайце каманду пяшчота. Наступнае пытанне для каманды красачкі. Кнот. Што гэта? Кнот – гэта ніць для гарэння ў газавай лямпе або свечцы. Невялікая жывёліна, якая існуе пад зямлёй. Увага да патрэб і запатрабавання ў каго-небудзь. Ірына, хто паспрабуе? Мы вырашылі, што будзе адказваць Алена. Мы вырашылі, што кнот гэта ніць для гарэння ў газавай лямпе або свечцы. І гэта правільны адказ. Вельмі добра. Дзяўчаты, пяшчота, вам слова. Туляга. Туляга – чатырохколавая гаспадарчая павозка. Гэта чалавек, які пазбягае сустрэчы. Бадзяга. Доўгая верхняя вопратка з вырабленых аўчын.
Татьяна, хто будзе адказваць? Я прыму удар на сябе і скажу, што туляга – гэта чалавек, які пазбягае сустрэчы, бадзяга. Это правильный адказ. Скажите, ці сустракалі вы такое прозвішча ў творах мастацкай літаратуры? Здаецца так. Красачкі, прымайце наступнае пытанне. Рацыя. Рацыя – гэта друкарская машына. Шерстяная з завітым ворсам тканіна. Подстава, сэнс, основа. Рацыя – гэта падстава, сэнс, аснова. Вы маеце рацыю, Крысціна, малайчына і ўся каманда красачкі. Наступнае прыгожае слова, цікавае слова для каманды пяшчота. Дзядоўнік. Дзядоўнік – садовая пабудова для адпачынку. Страва беларускай кухні з бульбы і мяса. Зараснік пустазелля з калючым лісцем. Хто, Тацяна? Будзе адказваць Валерыя. Дзядоўнік – гэта зараснік пустазелля з калючым лісцем. Просто немагчыма дачакацца ад іх неправільнага адказу. Я падтрымліваю вас, малайцы! Дзяўчаты з каманды красачкі. Слова вам. Века. Века – накрыўка для скрынкі або пасудзіны. Кідальная зброя з вострым наканечнікам. Прыстасаванне для пад'ёму і спуску. Ці падрыхтавалася каманда красачкі? Хто будзе даваць адказ? Мы падрыхтаваліся і адкажу я на гэтае пытанне. Мы лічым, што века – гэта накрыўка для скрынкі або пасудзіны. Вы самі чуеце, што гэта правільны адказ? Малайцы, красачкі! Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасці, нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы. Ад тэлевіктарыны размаўляем па-беларуску. Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды красачкі 29 ачкоў, каманда пяшчота набрала 19 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу, ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Тацяна, зараз вы ўбачыце 6 канвертаў. Назавіце якую-небудзь лічбу, можете параіцца з камандай, выбраць сабе канверт. Мы выбіраем канверт пад лічбай 3. Трэці канверт нам, калі ласка. Фразеалагізм «круціць мазгамі». Круціць мазгамі. Знаёмы фразеалагізм? Да. Знаёмы. І Валерыі нават знаёмы. Так, ёй даводзіцца круціць мазгамі ў школе. Так, Ірына, толькі 5 канвертаў засталося. Любы, акрамя трэцяга, парайцеся з камандай. Мы выбіраем першы канверт. Лічба 1 шчаслівая для каманды красачкі. Як мага. Як мага. Такім чынам, у каманды пяшчота фразеалагізм «круціць мазгамі», у каманды красачкі «як мага». Капітаны запісалі свае фразеалагізмы і паслухайце, калі ласка, што трэба зрабіць. У вас будзе 30 секунд на тое, каб адказаць на 3 пытанні. Першае. Што абазначае гэты фразеалагізм? Другое заданне. Сказ з гэтым фразеалагізмам. І трэцяе. Трэба згадаць сінонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы. Калі ласка, працуйце. Каманды падрыхтаваліся. Тацяна, вам слова. Які фразеалагізм у вас быў? Нам трапіўся фразеалагізм «круціць мазгамі». І мы думаем, што ён
азначае, прабачце за тавталогію, думаць, разважаць. Думаць, разважаць. Прычым так напружана, так? Так. Вельмі добра, гэта правільны адказ. 3 балы у вашай скарбонцы ўжо ёсць. Скажыце, калі ласка, а хто будзе ў прыклад сказ прыводзіць? Ну, прывядзе прыклад Валерыя. Валерыя. У школе вучням даводзіцца круціць мазгамі. Гэта сапраўды так, згодна з вамі. Дзякую за адказы. Яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку. Менавіта на столькі балаў пацягнуў сказ, які прапанавала каманда Пяшчота. І ўрэшце, Марына, адпаведнікі, сінонімы. У рускай мове ёсць такі адпаведнік «шевеліць извилинами». Малайчына, гэта яшчэ 3 балы ў скарбонку каманды Пяшчота. Беларусы скажуць варушыць галавой, раскідваць розумам, а расіяне шевеліць мазгамі или извилинамі. Дзякую, максімальную колькасць балаў зарабіла ў гэтым конкурсе каманда Пяшчота. Віншую вас! Дзяўчаты з каманды Красачкі, час адказваць вам. Крысціна, пачынайце. Нам трапіў фразеологізм як мага. Яго сэнс абы-як. Абы-як, вы лічыце? Да. Ведаеце, гэта неправільны адказ. Мы не можам налічыць вам 3 балы. Калі ласка, згадайце фразеологізмы, якія пачынаюцца менавіта так. Як мага, хутчэй. Ёсць такі фразеологізм? Крысціна, ваш адказ неправільны, аднак я даю вам 5 секунд на тое, каб выправіцца, і 2 астатнія заданні паправіць і даць у правільным варыянце. З калёс будзе рыхтаваць свае адказы каманда Красачкі. Калі ласка, Ірына, ці выправілі вы свае памылкі? Выправілі мы свае памылкі, вось параіліся мы і вырашылі, што ўсё ж такі правільны сэнс. Гэта значыць хутка бегчы. Гэта так, Ірына. Я дадам, што гэты фразеологізм шматзначны. Першае значэнне вельмі хутка бегчы, спяшацца. Другое значэнне у найвышэйшай ступені рабіць што-небудзь. Як мага. Прабачце, 3 балы за значэнне фразеологізма мы вам не залічылі, аднак цяпер у вас ёсць магчымасць назваць сказ з правільным значэннем, калі ласка. Вучні беглі дадому як мага. Ірына, гэты сказ залічаны, у вашай скарбонцы 3 балы ўжо ёсць. Калі ласка, Алена, ці ёсць у вас адпаведнік? Адпаведны сінонім у рускай мове будзе «сламя голову». Малайчына, яшчэ 3 балы ў скарбонку каманды Красачкі. Вельмі добры варыянт прапанавала Алена, я толькі дадам. Беларусы скажуць ва ўсе лапаткі, з усіх ног, на злом галавы. Ну, а расіяне ва весь дух, как на пажар. 6 балаў у гэтым конкурсе зарабіла каманда Красачкі. Дзякуй вам, дзяўчаты, падтрымайце. Дзякуй вам вялікі, пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік. Карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шановныя гульцы, давялося вам сёння добра пакруціць мазгамі, каб даць правільныя адказы. І ў вас усё атрымалася. Хачу трохі спыніцца на выразе «як мага». На першы погляд ён здаецца як бы незаўважным, а на самой справе і 2 значэнні мае, і на сіноніме багаты, да яшчэ на якія, высалапіўшы язык, на зламанне карка, на скрут галавы, на ўсе ногі, як жару ухапіўшы, і шмат-шмат яшчэ. «Унь, дядька, ідзе!» – гукаюць дзеці, забылі ўсё яны на свеце, і як мага бягуць, смяюцца, аж іх валосікі трасуцца. Пазналі, безумоўна, Якуб Колас, «Новая зямля». А я зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 35 і 28 ачкоў. І мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у апошнім конкурсе з назвай «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда Пяшчота. Тацяна, менавіта вы пачынаеце, і для вас музычнае заданне. Увага на экран. Ой, рэчанька, рэчанька,
Дзяўчаты, ці можаце працягнуць радок? Да, можем, і працягне яго Валерыя. З беражкоў няроўная. Гэта правільны адказ. Валерыя, ну а чаму не праспявалі? Я ведаю, што вы добра спяваеце. Залічана. 3 балы вы ўжо зарабілі, дзяўчаты. Ну а калі назавяце песню, то атрымаеце яшчэ 3 балы. Ну, мы думаем, што гэта беларуская народная песня «Ой, рэчанька, рэчанька». Ці рэчанька проста. Яшчэ 3 балы камандзе Пяшчота. Малайцы! Гэта беларуская народная песня, а выконвала група «Наві». Наступнае музычнае заданне для каманды «Красачкі». Увага на экран. Олька, Олечка, красуха, не чужая нашая, а ты муха поскакуха, лепшая нямашенька. Для тебя штаны малые, спадница узкая. Паміж Польшчай і Расіяй полька беларуская. Гэта правільны адказ, малайцы, дзяўчаты. Назовіце, калі ласка, песню. Песня называется «Полька». Полька беларуская. Залічана, малайцы. Музыка Ігора Лучанка, словы Леаніда Дранько-Майсюка. Ну а спяваў ансамбль «Сябры». Анатоль Ярмоленко. Дзяўчаты, для вас вершаванае заданне. Пад узгорак або ўгразь конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, Седзячы на возе, калі я не памыляюся. І гэта правільны адказ. Шаноўны капітан Тацяна, дзякую вам. Вядома, 3 балы ў скарбонку каманды Пяшчота. Тацяна, хто будзе адказваць, хто будзе называць гэты твор? Твор будзе называць Валерыя, а аўтара Марына. Калі ласка, Валерыя, слухаем вас. Гэты твор «Байка, дзед і баба». Гэта правільны адказ. 3 балы ў вашу скарбонку. Марына, слухаем вас. Ну, а аўтар гэта Кандрат Крапіва. Вядома, 9 балаў максімальную колькасць у гэтым конкурсе зарабіла каманда Пяшчота малайчынкі. Дзяўчаты, красачкі, вам заданне вершаванае. Каб пісаліся вершы, трэба быць закаханым. У жанчыну і неба, у добрых людзей. І ад шчасця заўсёды быць крышачку п'яным. І ніколі-ніколі. Дзяўчаты, трэба даваць адказ. Мы, здаецца, успомнілі, хто аўтар гэтага верша і ўжо абдумалі працяг. І ніколі-ніколі не траціць надзей. Ніколі-ніколі не траціце надзей, як і каманда Пяшчота. Дзякую вам, гэта правільны радок. Малайцы. Як называецца верш і хто яго напісаў? Назва верша «Каб пісаліся вершы», ён так і называецца. А напісаў? Хто напісаў, адкажа Алена. Аўтар гэтага верша Сергей Грахоўскі. Бездакорны адказ. Малайчынкі, дзяўчаты, 9 балаў вам у гэтым конкурсе. Тэлегульня падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння. Сёння першай стала каманда «Красачкі». У іх 50 балаў. Ну а каманда Пяшчота назапасіла таксама немала. 43 балы. Малайцы! Хай у вас, паважаныя ўдзельніцы, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце і спявайце па-беларуску самі і разам з намі. Бывай, абуджаная сэрцам, дарагая, чаму так горка, не магу я зразумець. Шкада, заранкі мне, што ў небе дагарае, на ўсходзе дня майго, якому ружавець пайшла, ніколі ўжо не вернешся, Алеся. Бывай, смуглявая, каханая, бывай,
не плача,